Лукашенко справаздачыцца Пуціну ў Астане і чытае лекцыі пра штучны інтэлект. Бяляцкі расказаў «Свабодзе» пра сустрэчу з папам рымскім. Саша Філіпенка пра візіт у Кіеў і жарты для Зеленскага. Невядомыя факты пра справу Бабарыкі. Все больш беларусаў едзе вучыцца ў Расію. Добрый дзень, тут Ганна Соусь. Мы падсумоўваем падзеі гэтага тыдня разам з палітычным аглядальнікам інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александром Класкоўскім. А таксама з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім, пісьменнікам Сашам Філіпенкам, прадстаўніцай хрысціянскай візіі Наталлей Васілевіч, экспертам адукацыі Андрэем Лаўрухіным і літаратаркай Сабінай Брыло. Стаўце падабайкі, каментуйце, такім чынам гэтае відэо зможа паглядзець больш людзей. І зараз да нас далучаецца палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Добрый дзень. Добрый дзень. На саміце ў Астане Александр Лукашенко, які казаў раней, што ён не карыстаецца інтэрнетам, патлумачыў, што такое штучны інтэлект. Я по своей первой профессии учитель, и всегда любую лекцию, любой урок, как преподаватель, я начинал с азов. Понятие искусственный интеллект уже более 70 лет. То есть это не нововведение сегодняшнего дня. И в Беларуси системная работа над данной темой идет с середины 60-х годов, еще со времен создания Института технической кибернетики в Минске. Вот, у сацыяльных сетках людзі пачалі іранізаваць, і вот просто взяли прамову Александра Лукашэнкі і закінулі ў чат GPT і попросили проанализовать. И вот что выдал чат GPT про ягоную заяву про штучный интеллект. По-русски я процитую. Речь написана как смесь советского доклада, университетской лекции, отчета министерства. Она почти не отвечает на вопрос, который у людей реально в голове, как искусственный интеллект изменит мою жизнь, я останусь без работы. Почему Беларусь снова говорит про не отстать, а не про то, как жить лучше. Вот такая реакция людей в социальных сетках. А как бы вы оценили эту промову про штучный интеллект? Я думаю, что Лукашенко ў сваім рэпертуары, глядзіце, падтэкст ягонай заявы, якую мы праслухалі, такі, што я, маўляў, на кароткай назе з гэтым штучным інтэлектам яшчэ 60-х гадоў. Гэта ягоны фірмавы стыль, ён жа сябе малюе, абмалёўвае такім адмыслоўцам вялікім ва ўсіх пытаннях. Але калі казаць сур'ёзна, то я бачу, што яго адукавалі. І адмыслоўцы ў гэтай галіне, і Коля, магчыма, малодшы сын Лукашенко неаднойчы прызнаваўся, што ён яму нейкія фішкі інтэрнэту тлумачыць. Увогуле, гэта тычыцца не толькі штучнага інтэлекту, але і інфармацыйных тэхналогій. Некалі ж Лукашенко казаў, што інтэрнэт гэта вялікая памыйніца, што гэта не царская, маўляў, справа, тыцкаць у гэтыя айфоны, плафоны, як ён тады выказваўся. Але цяпер рыторыка змянілася, і найперш, я думаю, яму давялі, што вось гэтыя ўсе рэчы, ўсе гэтыя фішкі, яны маюць вялікі эканамічны эфект. І сёння ў Астане той жа Лукашенко, ён, калі заклікаў болей эфектыўна вырашаць праблемы гэтага аб'яднання, казаў канкрэтна, напрыклад, пра лічбавы электронны подпіс, пра лічбавізацыю закупак дзяржаўных ці міждзяржаўных. То бок ён пачаў разумець, што гэта тыя ж закупкі, гэта магчымасць неяк прыстроіць, так бы мовіць, беларускі тавар. Напэўна, яму расказалі пра майнінг, пра тое, што крыптавалюта гэта можа быць такім добрым метадам, добрым шляхам пры ажыццяўленні нейкіх шэрых схемаў. Карацей, ён цяпер ужо прасунуты юзер, калі гэтай мовай карыстацца. Трэба аддаць належнае. Калі ён адчувае пах грошай, пах прыбытку, то ён становіцца хутка вялікім прагрэсістам. На якія яшчэ заявы Александра Лукашэнкі падчас саміту Еўразійскага эканамічнага саюзу ў Казахстане вы б звярнулі ўвагу, і што стаіць за агульнымі, за дзяжурнымі фразамі, якія як звычайна гучаць?
Я адзначыў, ну, акрамя таго, што вось ён казырнуў, які ён вялікі адмысловец у гэтай галіне штучнага інтэлекту, што ён падпусціў шпільку і Маскве. Таксама вось ягоная гэтая хітрасць рытарычная тут выявілася. Калі ён казаў, што нам трэба рухацца наперад, іначай ён там скарыстаў вось з гэтага савецкага верша выраз, што іначе мы станем этими прозаседавшимися, алюзія на верш Маяковскага, вядомы. Дык вось ён разам з тым сказаў, што тут і Расіі трэба ісці на пэўныя нейкія кампрамісы і нават саступкі. То бок намёк такі на адрас Пуціна, на адрас Крамля, што калі вы хочаце, каб хаўруснікі яшчэ вакол вас трымаліся, то трэба раскашэлівацца. Ну, гэта таксама, ён жа разумее, што тут кій перагінаць нельга, але паказаць, што не такі ўжо я там васал Пуціна, не хаджу перад ім на задніх лапках, а вось таксама магу і нейкую падпусціць яму крытычную шпільку. А чым важны для Александра Лукашэнкі гэты саміт, асабліва пасля візіту Святланы Ціхановскай ва ўкраіну, які адбыўся на пачатку гэтага тыдня? Ну, сам гэты візіт, канешне, зачапіў Лукашэнку, хоць ён і не падае выгляду. А што тычыцца гэтага візіту, тут я нейкай наўпроставай сувязі не бачу. Ну, і там нейкай такой гутаркі грунтоўнай з Пуціным у Лукашэнкі, наколькі я разумеў, не было. Я маю на ўвазе, што калі Ціхановская была ў Кіеве, то акрамя ўсяго іншага у гутарцы з Зяленскім, з іншымі прадстаўнікамі украінскіх уладаў гучала вось гэта тэма небяспекі з Беларусі, так бы мовіць, што нібыта Расія хоча падштурхнуць да глыбейшага ўцягвання ў вайну і беларускага хаўрусніка. Ну, я думаю, што ў кулуарах гэтага саміта ў Астане там не было часу гэта як след абмеркаваць, але мяркую, што кантакты паміж Пуціным і Лукашэнкам увесь час не публічныя, падтрымліваюцца. Тое, што мы бачым, гэта толькі надводная частка айсбергу. І я думаю, што Лукашэнка, калі ў Крамля ёсць такія планы, то ўсяляк адкручваецца. Магчыма, і недзе ў кулуарах гэтага саміта ён скарыстаў магчымасць сказаць Пуціну, што Володя, лепей без мяне, лепей я табе буду там для тваёй вайны запчасткі пастаўляць, фігуральна кажучы, а іначай раструшчыць маё войска і нікому не будзе карысці. Вот Владимир Путин на самміце ў Казахстане чарговым разам няправільна вымавіў імя прэзідэнта краіны Касым-Жомарта Такаева. У сваім звароце ён назваў яго чамусьці Сарганам Кемелевічем. І чуваць было таксама, што дыкцыя у Пуціна не найлепшая цяпер. Як вы мяркуеце, ці гэта звязана з узростам Пуціна, з ягоным фізычным станам? Ці гэта такая проста натуральная дэманстрацыя непавагі яго як прадстаўніка так званага рускага міру? З аднаго боку, канешне, Пуцін не маладзее, але, на мой погляд, у гэтага старога чэкіста вельмі чэпкая памяць. Асабліва, што тычыцца помсты там камусьці, ён нічога не забывае. Я думаю, што ў гэтым выпадку выяўляецца вось хутчэй такая вялікадзяржаўная пыха, таму што неаднойчы ён блытае і як завуць таго ж прэзідэнта Казахстана і ўвогуле, так бы мовіць, як казалі ў расійскай імперыі, да іншародца у яго ў гэтым плане такое стаўленне пыхлівае і паблажнівае, маўляў, не абавязкова гэтыя іх там незразумелыя складаныя імёны і імёны па бацьку запамінаць. Пераб'юцца і так. Ну, вот Александр Лукашенко якраз на гэтым тле сёння Калеснікаў, карэспандэнт, які асвятляе візіты Пуціна ў іранічным стылі, і я прачытала пра яго на візіт, і ён згадвае, што Лукашенко назваў прэзідэнта Казахстана Касым Акей. Далей спрабавалі высветліць у казахстанскіх журналістаў, што Акей, ці прынята так звяртацца. Акей гэта бацька, але такая форма не прынятая ў Казахстане. Вот як на гэтым тле выглядаў Лукашенко, ці гэта было нешта спецыяльнае, каб паказаць стаўленне да прэзідэнта Казахстана на фоне Пуціна, які не можа вымавіць імя?
Так, Лукашенко ў гэтым плане уважліва ставіцца да сваіх суразмоўцаў з былых, так бы мовіць, савецкіх рэспублік і не толькі, да ўсіх замежных гасцей. Відавочна, што ён завучвае вось гэтыя імёны, нават складаныя, экзатычныя імёны. І тут, ну, ён, відаць, трошкі там прамахнуўся, недакладна ўжыў вось гэтую форму, але факт той, што ён стараўся ў гэтым плане. Хаця трэба сказаць, што іншым разам таксама ён падпускае з'едлівасці. Напрыклад, мне згадваецца, як ён некалькі разоў вось армянскага прэм'ера Пашыняна, з якім ён у такіх напружаных адносінах некалькі разоў падкрэслена так называў Нікол Ваваевич. Напрыклад, летась на саміце СНД, калі ён перамаўляўся з Ільхамам Аліевым, сваім сябрам, і з'явіўся там у зале той самы Пашынян, дык Лукашенко так гучна сказаў: ну вот видите, Нікол Ваваевич без нас нікуда. І гэта так даволі здзекліва прагучала. Мне здаецца, тут, можа, не ўсе ведаюць нашы гледачы і слухачы, бацьку Пашыняна сапраўды не Владимир адрозна ад Пуціна завуць, а Вова. І вось гэта Ваваевич Лукашенко з такой выразнай падкрэсленай інтанацыяй вымаўляе, магчыма, і такім чынам падпускаючы шпільку. Ну, якраз была жорсткая заява Нікола Пашыняна на перадвыбарчым мітынгу на адрас Лукашэнкі. Пашынян заявіў, што краіна больш не хоча быць залежнай ад Масквы, ад Менску, развівае сувязі і з усходам, і з захадам, ператвараецца, вот цытата, ў скрыжаванне міру. Асобна Пашынян абвінаваціў Лукашэнку ў падтрымцы Азербайджана падчас вайны ў Нагорным Карабаху. Ну, пры гэтым Ереван пакуль застаецца ў Еўразійскім эканамічным саюзе, але працягвае рэформы паводле еўрапейскіх стандартаў. Вот такая, і вы ўжо адзначылі, што гэта такая не першая публічная сварка, можна сказаць, паміж Лукашэнкам і кіраўніком Арменіі, прэм'ер-міністрам Арменіі. Што за гэтым стаіць? Ну, калі казаць пра Лукашэнку, то ён не ўпадабаў Пашыняна адразу пасля таго, як той прыйшоў да ўлады, бо прыйшоў ён да ўлады у выніку вулічных пратэстаў супраць папярэдняга кіраўніцтва. Гэта тое, што на лексіконе Лукашэнкі і Пуціна называецца каляровай рэвалюцыяй. І, вядома, такіх лідараў яны не любяць, лічаць іх выскачкамі. Таму вось гэта негатыўнае пачуццё ў Лукашэнкі адчувалася адразу. Ну, а потым адно на другое наслойвалася. Пашынян у сваю чаргу пакрыўдзіўся і на Маскву, і на Мінск за тое, што не падтрымалі, хаця і з'яўляюцца партнерамі па АДКБ, не падтрымалі ў канфлікце з Азербайджанам, што ў выніку давялося аддаваць Карабах. І гэта вось на перадвыбарчым мітынгу прагучала, які вы згадвалі. Але тут і з боку Пашыняну ёсць пэўная тактыка, таму што найперш, канешне, цёркі такія сёння ў Еревана з Масквою, але кідаць камяні ў гарод Пуціна гэта болей небяспечна. І таму я б сказаў, што Пашынян тут малоціць як баксёрскую грушу Лукашэнку, таму што гэта болей бяспечна. Ну і выбары там пройдуць 7 чэрвеня, і там галоўная інтрыга – это супрацьстаянне паміж партыяй Пашыняна і прарасійскай апазіцыі. Пашыняна публічна падтрымаў прэзідэнт Трамп, дзяржсакратар ЗША Рубіо. Лукашенко, ў сваю чаргу, таксама ён можа пахваліцца добрымі стасункамі з кіраўніком ЗША, той называе яго паважаным прэзідэнтам. Ці варта яму сварыцца з прэм'ер-міністрам Арменіі, якога, ну, таксама падтрымлівае Трамп? Ведаеце, мне здаецца, што Трамп не настолькі цяпер, асабліва калі з Іранам там гэтыя працягваюцца цёркі і новыя ўдары адбыліся. Ён наўрад ці трымае ў фокусе менавіта вось гэтыя праблемы адносінаў паміж Лукашэнкам і Пашынянам. Я тут згадаю для разрадкі, так бы мовіць, што той самы Трамп неаднойчы блытаў Арменію з Албаніяй, а назву Азербайджана, сапраўды яна даволі складаная, ён увогуле ніводна разу, здаецца, правільна не вымавіў. Дарэчы, як і Гарбачоў спатыкаўся на гэтым у свой час. Таму думаць, што Трамп пераймаецца з нагоды таго, што там Лукашенко сказаў Пашыняну, ці наадварот Пашынян Лукашэнку, наўрад ці. Так што тут Лукашенко мала чым рызыкуе.
Ну і каментуючы ранейшае цверджанне Лукашэнкі пра то, што Арменія, маўляў, нікому не патрэбная, Пашынян заявіў, што армяне ні ў якім разе не застануцца без альтэрнатывы. І я працытую: «Мы не будзем спадзявацца на адну дарогу, на аднаго саюзніка, на адзін трубаправод». У траўні Ціхановская сустрэлася з Пашынянам на палях саміту еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Ереване. З Ціхановскай на гэтым тыдні, як мы ўжо гаварылі, ў Кіеве сустрэўся прэзідэнт Зеленскі. Ці можна сказаць, што Лукашенка пакінуў беларусаў без альтэрнатывы, калі выкарыстоўваць метафоры Пашыняна? Вот адзін трубаправод, адна дарога, адзін саюзнік. Так, і, дарэчы, Лукашенко сам гэта выдатна разумее, заганнасць такой прывязкі. Я хочу нагадаць, што ў ранейшыя часы, калі ён меў болей самастойнасці, яшчэ мог дыскутаваць з Крамлём і нават уступаць у розныя войны, там, ад нафтавых да інфармацыйных, ён тады казаў, што нельга ляцець на адным крыле. Таксама ён казаў, што ў нас дзікі крэн у бок Расіі. І ён тады узнімаў на шчыт вось гэты лозунг шматвектарнасці, і нешта атрымлівалася, асабліва дзякуючы талентам нябожчыка Макея. Але, канешне, пасля 20-го года і 22-го года гэта дзве такія фатальныя адсечкі, здушэння пратэстаў і прадастаўлення свайго беларускага плацдарму для наступу расійскіх войск на Кіеў. Вось пасля гэтых дзвюх падзей залежнасць ад Крамля нашмат павялічылася. І цяпер Лукашенко ўжо ўслых не можа неяк рабіць, ну хіба што як вось на гэтым саміце мякка пакрытыкаваць Расію, што трэба ісці на нейкія там эканамічныя саступкі, але болей гучна супраць Масквы ён цяпер не выступае, хаця мы бачым па шэрагу сімптомаў, што Лукашэнку, вось, як я ўжо казаў неаднойчы, у адным акопе з Пуціным няўтульна, і ён імкнецца ўсяляк пашырыць абсяг для замежна-палітычнага манеўру. Менавіта таму ён і так ухапіўся за гэты нечаканы дыялог з Трампам, гэта для яго ўвогуле падарунак лёсу, і ў гэту раду міру увайшоў, пабег адным з першых, нават апярэдзіўшы Пуціна. І цяпер мы бачым, і ведаю я па некаторай там інсайдерскай інфармацыі, што, ну, рэшце, і беларускі МЗС гэта не ўтойвае, што ідзе такі актыўны закулісны дыялог і з прадстаўнікамі Еўропы, якія зачасцілі ў Мінск. Ну, урэшце, і публічна мы ведаем, што нядаўна Эмануэль Макрон тэлефанаваў Лукашэнку. Апазіцыйныя каментатары засяродзіліся на тым, што Макрон, маўляў, папярэджваў пра кепскія наступствы, калі Беларусь уступіць у вайну, але калі арыентавацца на паведамленні з атачэння Макрона, на паведамленні з Елісейскага палацу, то там была і другая, так бы мовіць, канструктыўная частка гутаркі пра тое, што Макрон прапанаваў Лукашэнку зрабіць пэўныя крокі для пачатку дыялогу з Еўропай і з Парыжам у прыватнасці. Ну, тут іншае пытанне, наколькі здольны Лукашенко на гэтыя крокі, таму што ён хоча на сваіх умовах гэты дыялог, не каб Еўропа не лезла там у пытанні правоў чалавека, палітзняволеных і гэтак далей. Але тут інтрыга даволі такая складаная, таму што, па-першае, Еўропа бачыць, што амерыканцы ўжо развіваюць трэк, а тут стары свет гэта ж побач, і пытанне бяспекі, пытанне Беларусі для Еўропы важнейшае, і таму у пэўных еўрапейскіх сталіцах, відаць, пачалі ўжо непакоіцца, што яны па-за гульнёй застаюцца. Па-другое, так ці іначай будзе нейкае замірэнне, замарозка канфлікту ва ўкраіне. Паўстане пытання пра скасаванне санкцый, увогуле пра перагляды вось гэтай цяперашняй палітыкі ізаляцыі. Ну і яшчэ адзін штрых да гэтага вось шматслойнага сюжэту. Днямі стала вядома, што амерыканскі дзярждэп разаслаў у Кіеў, Варшаву і Вільню прапановы, скажем так, далікатна, каб яны забяспечылі транзіт беларускага калію. І гэта асобны сюжэт. З аднаго боку, напрыклад, Кіеў кажа, што не, ніяк, маўляў, як мы з гэтым ваенным злачынцам будзем супрацоўнічаць, але з іншага боку, той жа Кіеў залежыць ад штату ў пытанні пастаўкі ўзбраенняў, напрыклад. Так што гэта асобная інтрыга, за якой яшчэ трэба будзе сачыць.
І будзем абавязкова сачыць. Дзякуй вялікі за вашу экспертызу. Госцем «Свабоды» быў палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Тут Ганна Соуць, гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем падзеі гэтага тыдня. І на пачатку тыдня адбыўся візіт Святланы Ціхановскай у Кіев. У беларускай дэлегацыі быў пісьменнік Саша Філіпенка, які зараз з намі на сувязі. Добры дзень. Добрый дзень. А як вы трапілі ў гэтую дэлегацыю? Ну, трапіў. Вас запрасілі, ці вы самі папрасіліся? Давайте будем лічыць, што я сам папрасіўся. Якая была асноўная задача, місія? Моя асноўная задача ў тым, што я зараз пішу кніжку, у якой ёсць таксама падзеі, якія адбываюцца ва ўкраіне, і для нас гэта важныя падзеі, таму што там ёсць нашы ваяры, таму што там шмат беларусаў, таму што гэта важна для нашай гісторыі, тое, што адбываецца ва ўкраіне, і таму мне падавалася важным там апынуцца, каб пабачыць, па-першае, гэта важны візіт быў, і гэта нейкае такое гістарычнае сабыцце, і ў гэтым сэнсе шмат прычынаў там было апынуцца. Вы гаварылі ў адным з інтэрв'ю, што калісьці пісалі жарты для Владзіміра Зеленскага, для яго каманды. Маглі б згадаць, што гэта былі за жарты? Гэта было вельмі даўно, гэта был яшчэ фестываль «Новая волна», у яго там заўсёды былі свае аўтары, заўсёды былі свае сцэнарысты, але былі нейкія канцэрты, якія мы пісалі разам. І вось апошні раз гэта быў, я не памятаю, напэўна, 12-й год. І з таго часу я стаў знакамітым пісьменнікам. Ён таксама знайшоў працу нармалёвую. Ну, Владзімір Зеленскі якраз пажартаваў пра тое, што, згадаўшы Александра Лукашенко, які казаў, што надышоў час сустрэцца прэзідэнтам Украіны і Беларусі, і вось Святлана Ціхановская якраз у Кіеве. Як вы думаеце, гэта ягоны ўласны жарт быў, ягоная ўласная хуткая рэакцыя, ну, ці падрыхтаваная рэпліка, ці, ну, нехта дапамагае? Мне падаецца, што гэта быў напісаны жарт, таму што, па-першае, гэты жарт прагучаў за дзень да таго. Я не памятаю, хтосьці таксама яго з украінскіх палітыкаў уже ўжываў, а потым Зеленскі яго паўтарыў, але як добры вядоўца ён вельмі добра яго прадаў у залі, усе смяяліся, ён бачна, што ён не згубіў яшчэ і гэтае майстэрства жарты прадаваць. Нещодавно Лукашенко сказав, що президент України та Білорусі вже час їм зустрітись. Цікаво вийшло. Ці атрымалася у вас пагаварыць, ну, хаця б каротка з Владзімірам Зеленскім? Не, конечно, не, таму што там падчас гэтай вялізнай канферэнцыі у яго там кожная секунда, нават не хвіліна распісана, і мы не размаўлялі, не было часу і нават не было магчымасці, немагчыма было ўявіць, дзе мы можам з ім паразмаўляць, і ўвесь гэты час там увесь час прылёты і складаная сітуацыя бяспекі, таму цяжка ўявіць сабе, што проста у Зеленскага будзе час паразмаўляць пра літаратуру, і мне падаецца, яму зараз трошкі не да гэтага. А што б вы яму сказалі, ну, калі б ўсё ж знайшлося? Там 2, 3, 4 хвілінкі. Ну, паразмаўлялі бы, наверное, пра тое, якое бывае неверагоднае жыццё, пра то, дзе мы былі 10 год таму, дзе усе мы зараз апынуліся. Я бы просто не ведаю, мне падаецца, што калі ты сустракаешся з такімі людзьмі, якія так стаміліся за гэты час, то адзінае, што ты можаш зрабіць добрае, это ўвогуле не размаўляць і даць чалавеку 4 хвіліны нават у яго жыцці, гэтых 4 хвілін нет, адпачываць і проста пажадаць перамогі. Яму падарылі кніжку «Слон я ведаю». Я падпісаў кніжку, і ў гэтай кніжкі я пажадаў пану прэзідэнту перамогі. І вось, напэўна, я бы не ведаю, калі б у яго было жаданне паразмаўляць, мы бы паразмаўлялі пра ўсё. Ну, як ваша чытачка, не магу не запытацца больш падрабязна пра новую кнігу. Я так разумею, там будуць і беларускія добраахвотнікі. Ці будзе там Ціхановская? А я не буду нічога распавядаць пра новую кніжку, таму што я яшчэ зараз пішу, і я нават сам не ведаю, што ў ёй будзе. Я думаю, што ў ёй будзе беларуская гісторыя, я думаю, што ў ёй будзе тое, што з намі зараз адбываецца, тая кропка, у якой мы апынуліся, але мне цяжка пра гэта казаць, таму што я пішу, вось я скончыў «Слана», і пасля гэтага пачаў пісаць новую кніжку,
І гэта такі працэс, што нібыта ты ўсё ведаеш, куды ты ідзеш, а нібыта ты ніколі не ведаеш, куды ты прыйдзеш і што ў гэтай кніжкі застанецца. Але гэта не палітычны раман, гэта не раман пра тое, як дзейнічае штаб Ціханаўскай ці дзейнічае беларускай палітыкі. Гэта раман, можа, ён будзе там трошкі падобны на першы, на былога сына, які будзе распавядаць проста пра наша жыццё зараз. Вы не першы раз разам з Ціханаўскай падчас яе візітаў. Я памятаю вельмі добра, у Раду Европы быў візіт, і ў ваш вельмі яркі выступ у Радзе Европы, калі я не памыляюся. От калі вы некаторы час побач са Святланай Ціханаўскай, як вы на яе глядзіце, як пісьменнік? Якое ваше ўражанне пра яе? У мяне вельмі добрае ўражанне, таму што, напрыклад, мы побач былі і ў Жэневе, напрыклад, калісьці мы выступалі яшчэ з Біляцкім, і мне падаецца, гэта быў яго апошні выступ перад тым, як ён вяртаўся ў Беларусі, быў затрыманы. І першае, што я сказаў Святлане Ціханаўскай, калі мы пазнаёміліся, то, што я там не вельмі люблю палітыкаў і лічу, што ўсе палітыкі гаўнюкі. І яна на мяне паглядзела і сказала, я таксама так лічу. І з гэтага часу нібыта стала прасцей размаўляць. Мы не часта сустракаемся, напэўна, там раз у некалькі месяцаў, а то і болей. Але мне вельмі прыемна, я кожны раз назіраю, што Святлана Ціханаўская застаецца тым чалавекам, якога я першы раз пабачыў, другі раз пабачыў, чацвёрты раз пабачыў. Яна застаецца простым чалавекам, рэагуе на жарты. То бок, я не ведаю, я не размаўляю з ёй кожны дзень, я не працую з ёй, і я вось бачу толькі тое, што ёсць, і са мной яна застаецца простым чалавекам. Я не ведаю, што будзе, калі, напрыклад, яна будзе прэзідэнтам, і ў яе будзе ўся ўлада, якой яна будзе праз 5 год з гэтай уладай, але пакуль мне падабаецца то, што я бачу, і калі мне гэта будзе не падабацца, я адразу гэта скажу. Назвалі б вы яе палітыкам, вот з той самай вашай метафоры, ці все ж ёсць выключэнні? Нет, конечно, яна палітык, і, конечно, яна прадстаўляе інтарэсы, і мы разумеем, што яна павінна быць прэзідэнтам, таму што ў ёй не было проста такой магчымасці. Але там проста вы запыталі пра тое, як я яе бачу. Я вельмі рады, што кожны раз, калі я бачу, я ўсё бачу тую Святлану Ціханаўскую, якую пабачыў там у 20-м годзе, з якой я размаўлял, і якая за гэтыя гады, як кажуць, не паплыла. Вот гэты візіт ва ўкраіну Святланы Ціханаўскай каманды многія эксперты называюць гістарычным. Якая ваша ацэнка? Мне падаецца так, што гэта быў вельмі важны ўплывовы візіт. Мне падаецца вельмі важна тое, што, напрыклад, там я был у зале, калі быў выступ Зеленскага. Зеленскі казаў пра ўсе краіны, ён называў, што ў нас тут ёсць сёння прадстаўнікі Швейцарыі, прадстаўнікі Польшы, прадстаўнікі Нямецчыны і Святлана Ціханаўская. Яна была адзіным палітыкам, чыё імя ён назваў у зале. Калі ён жартаваў, таксама, калі ён сказаў, што ў нас тут прэзідэнт Беларусі, ён яшчэ не назваў Святлану Ціханаўскую, але ўсе ўжо разумелі, што яна там, і што гэты жарт менавіта пра Ціханаўскую. І мне падаецца, што гэта вельмі важна, таму што вось ёсць такая сіла, ёсць разуменне, што ў беларусаў ёсць прэзідэнт, які не быў прэзідэнтам, што павінна нешта змяніцца, і, канешне, ён дасылаў сігнал у Менск. Таксама мне падаецца, што гэта, канешне, гістарычнае сабыцце, але, на жаль, там, на мой погляд, яно должно было адбыцца ў 2020 годзе, а не 2026 годзе. Саша, дзякуй вялікі. Я вельмі спадзяюся, што вы Свабодзе першай раскажаце пра вашу новую кнігу, у якой будуць у тым ліку і гісторыі беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Дзякуй вам, трэба дапісаць толькі. Дзякуй вялікі. Нашым госцем быў пісьменнік Саша Філіпенка. Гэта «Пік свабоды», тут Ганна Соусь. Мы падсумоўваем падзеі гэтага тыдня. І 27 траўня, пасля агульнай аўдыенцыі, папа рымскі Леў XIV прыняў лаўрэата Нобелеўскай прэміі міра былога палітвязня Алеся Біляцкага з жонкай Наталіяй Пінчук і меў з імі размову. Алесь Біляцкі расказаў мне, што гэтая сустрэча стала магчымай дзякуючы ягонай жонцы.
Справа в тым, што кантакты з Ватыканам у Наталі Пінчук, у маёй жонкі былі пастаянна на працягу вось всех гэтых гадоў, пакуль я сидзеў у турме. Яна неаднаразова звярталася і да папы, і была ў Ватыкане 3 гады таму, вось прымалі і перадавала таксама звароты, былі перададзены звароты ад іншых людзей, якія прасілі касцёл адыграць сваю ролю ў вызваленні мяне, ну і іншых беларускіх палітычных зняволеных. Вось, таму гэтая сустрэча, она была фактычна працягам вось гэтых кантактаў, якія былі з Ватыканам все апошнія гады. Быў пасланы запыт на гэту сустрэчу, быў атрыманы дазвол, і тое, што папа пагадзіўся сустрэцца вось у такім фармаце аўдыенцыі, гэта сведчыць пра тое, што пытанні беларускіх палітычных зняволеных, ввогуле сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, она хвалюе Святы Престол. Сустрэча гэта адбывалася ў такім традыцыйным фармаце, это значыць, што яна праходзіла на плошчы Святога Петра, і папа Леон XIV, як заўсёды традыцыйна аб'язджаў на папа-мабілі вось тыя десяткі тысячаў людзей, якія былі на плошчы. Гэта адбывалася перад імшой, затым была праведзена служба, яна праводзілася ці не на 6 мовах адначасова. Вось, і пасля гэтай службы адбыліся вось такія кароткія спатканні, размовы з даволі вялікімі групамі, і вось персанальныя такія размовы, якая адбылася ў нас. Сама сустрэча была кароткай, фактычна ён слухаў, а гаварыў я, все было ў такім фармаце, таму што часу было мала, і мне трэба было паспець сказаць асноўныя думкі, вось якія я хацеў выказаць. І, па-першае, я падзякаваў за тую увагу, якую Святы Престол удзяляе Беларусі ў апошнія гады, непростыя гады, і для касцёла, і для беларускага грамадства. Это вельмі важна, вось, каб мы былі, не сыходзілі з фокуса ўвагі. Вось, ведаючы, наколькі сур'ёзна папа ставіцца да вось этого ўзброенага канфлікта, нападу Расіі на Ўкраіну, неаднаразова ён заклікаў спыніць гэту вайну, выказваўся па злачыннасці гэтай вайны, ён выступаў заўсёды з пазіцыі міра, то, безумоўна, Беларусь таксама ёсць у фокусе ўвагі таксама і Ватыкана. Вось сама па сабе сустрэча яшчэ раз нагадала, ёсць сігналам пэўным для беларускага грамадства тое, што Ватыкан трымае Беларусь у фокусе сваёй увагі. Нобелевскі лаўрэат Алесь Бяляцкі кажа, што для яго сустрэча з папам рымскім была важная і як для верніка, і як для праваабаронцы. Я запыталася яго, ці падарыў нешта папа рымскі яму і Наталі Пінчук, і Алесь адказаў, што яны атрымалі падарунак папскія ружанцы. Адначасова мы перадалі яму невялікія падарункі. Гэта вота, вось такое сарэбранае сардэчка, это перадавала Наталля яму. І таксама ліст, вось, які больш падрабязна спыняецца на тых праблемах з правамі чалавека, з сітуацыяй, у якой знаходзіцца каталіцкі касцёл Беларусі. Гэты ліст яна перадала яму. Вось, і вот так адбылася гэта наша сустрэча. Она знамінальная, таму што она важная. Это на такія аўдыенцыі, кароткія аўдыенцыі патрапіць непроста. Вось, это насамрэч важна для і беларускіх католікаў, увогуле ўсяго беларускага грамадства. Вось, і я спадзяюся, што улічваючы тое, што Ватыкан даволі актыўна ўсё ж такі спрабуе весці перамовы і з беларускім радам, вось, і з
спрабуе дапамагаць касцёлу каталіцкаму працаваць в нармальных умовах. Я спадзяюся, што гэта згадка была она такая двухбаковай. С аднаго боку это с аднаго боку з боку Ватыкана это быў знак салідарнасці з беларускімі палізняволенымі, з тымі людзьмі, якія знаходзяцца ў бядзе фактычна зараз, якія церпяць вось і хворыя і па шмат гадоў без сем'яў, якія сядзяць у турме толькі за свае перакананні. Вось это знак падтрымкі для палітычных зняволеных беларускіх і знак падтрымкі таксама для всяго беларускага грамадства, якое знаходзіцца вось в такіх цяжкіх умовах. Вось, ну і з нашага боку это таксама была яшчэ раз спроба актывізаваць, скажем так, Ватыкан у адносінах да палітыкі з Беларусю. І прызначэнне сустрэчы беларускага нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага з папам рымскім я запыталася прадстаўніцу хрысціянскай візіі Наталью Васілевіч. Важно ўжо тое, што увага да сітуацыі ў Беларусі прыцягнутая чарговы раз. Я думаю, што гэта важна, каб у фокусе увагі папы Льва была і Беларусь. Маленькая краіна у цэнтральнай Еўропе, усходняй Еўропе, постсавецкая краіна, якая часта застаецца па-за парадкам дня вялікіх палітычных, геапалітычных актараў, але я думаю, што для папы гэта важна ведаць і важна чуць чарговы раз пра Беларусь і пра беларускі народ і пра тыя праблемы, з якімі мы сутыкаемся, а таксама пра чаканні з боку беларускага народу, беларускай дэмакратычнай грамадскасці, чаканні ад таго, якую пазітыўную ролю мог бы адыграць святы пасад у вызваленні палітычных зняволеных і ў тым, каб гэтых палітычных зняволеных не было, таму што каб спыніліся рэпрэсіі супраць касцёла, супраць усіх рэлігійных супольнасцяў, але і супраць усяго беларускага народа. І, безумоўна, адна сустрэча нічога не зменіць. Але аналіз, я думаю, што Алесь Бяляцкі вельмі добра умее аналізаваць і каротка выказваць сваю думку пра тое, з якімі канкрэтна праблемамі, маніпуляцыямі сутыкаецца і міжнародная супольнасць у дачыненні да Беларусі. І зноў-такі важна прагаварыць было, што беларускі народ не падтрымлівае вайну в Украіне, што расійскую агрэсію падтрымлівае рэжым, і папа маліўся і сказаў слова з гэтай нагоды таксама з нагоды вайны в Украіне. Таму я думаю, што гэта чарговы штуршок, і калі гэта сустрэча стала магчымай, гэта значыць, што ў Ватыкане, у святым пасадзе ёсць сябры Беларусі, ёсць сябры беларускай дэмакратычнай супольнасці, ёсць тыя, якія падтрымліваюць, якія арганізоўваюць, якія робяць вось тэхнічна магчымым, каб такія сустрэчы адбываліся. І гэта для нас таксама сведчанне пра тое, што гэта вельмі важна. І сам Алесь Бяляцкі не раз казаў, што калі ён сядзеў першы раз, яго наведваў нунцый, арцыбіскуп Клаўдыо Гуджэроці, тады быў нунцыем у Беларусі, і наколькі важна для яго гэта было, і наколькі ён верыць, што святы пасад адыграў ролю ў вызваленні палітычных зняволеных. Таму я спадзяюся, што гэты працэс будзе працягвацца, што Ватыкан не забудзе пра Беларусь і будзе прыкладаць намаганні для таго, каб апраўдаць вось той давер, які на яго ўскладаюць беларусы. Гэта было меркаванне прадстаўніцы хрысціянскай візіі Наталлі Васілевіч. У беларускія вышэйшыя навучальныя установы сёлета плануюць набраць больш за 49 тысяч чалавек, а ў вучэльні амаль 68 тысяч. З гадамі колькасць бюджэтных месцаў у беларускія ВНУ ўлады павялічваюць, а платных памяншаюць. Пра асноўныя тэндэнцыі пагаварылі з экспертам у навуцы, адукацыі і інавацыях Андрэем Лаўрухіным. Зніжаецца колькасць абітурыентаў, якія паступаюць у вышэйшыя навучальныя установы. 5-6 год таму, у 2020 годзе было больш за 55 тысяч тых, хто паступаў у вышэйшыя навучальныя установы. Зараз мы бачым 49 з коска там 1, 7, я таксама пасля коскі не памятаю дакладна. То бок, амаль на 6 тысяч менш.
Гэта першая тэндэнцыя, якая мы бачым, гэта звязана з некалькімі фактарамі. Першы з іх, зразумела, гэта там, значыцца, тое, што з'язджаюць людзі з краіны, з'язджаюць. І мы адзначалі раней, што вялікі быў паўслян менавіта пратэстаў 2020 года сыход у еўрапейскія краіны. Зараз колькасць тых, хто едзе ў Расію, больш стала. Дзякуючы такой палітыцы матывацыі, з'яўленню месцаў у бюджэтных паквотах, якія ўжо другі год запар ёсць з боку расейцаў, вялікай агітацыйнай кампаніі, якая штогод здзяйсняецца пры рускіх дамах з боку ўсіх, амаль што ўсіх універсітэтаў. У гэтым 25 снежні і ў студзені 26 года былі рэкордныя колькасць тых універсітэтаў, якія адначасова вербавалі, рэкрутавалі выпускнікоў беларускіх школ у расійскія вузы. І гэта кампанія, якая выцягвае, безумоўна, даволі вялікую колькасць таксама навучэнцаў беларускіх у расійскія вузы, з тым, каб яны там і затрымаліся, атрымалі магчымасці працаваць, працаўладкавацца і, ў прынцыпе, накіравалі сабе ў гэтым напрамку. А эксперт Андрэй Лаўрухін гаворыць таксама пра тое, якія прыярытэты цяпер ёсць у дзяржаве ў вызначэнні таго, дзе маюць вучыцца беларусы пасля школы. Гэта таксама палітыка дзяржавы, яна зацікаўлена ў тым, каб у вышэйшыя установы не ішло так шмат людзей, таму што патрэбны на рынку працы вельмі шмат людзей так званых прамысловых спецыяльнасцяў ці рамёстваў, тых якіх навыкаў, якія можна атрымаць за год, 2-3 максімум. І менавіта па гэтаму большай ступені апошнія 2 гады як мінімум дзяржава накіроўвае выпускнікоў школ у спецыяльныя, сярэднія спецыяльныя навучальныя установы і ў прафесійна-тэхнічныя установы. Калі мы параўнаем колькасць тых, хто паступае ў вышэйшыя навучальныя установы і ў гэтыя 2 установы, то ўбачым, што розніца амаль на 20 тысяч. 49 у вышэйшыя установы і там 60 з нечым у прафесійна-тэхнічныя і сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. То бок гэта тэндэнцыя, раней не было такога, каб большасць шла ў гэтыя установы. Гэта таксама палітыка, вынікі палітыкі перанакіравання выпускнікоў школ у гэтыя менавіта, каб закрываць гэтыя дзіркі. А дзіркі з'яўляюцца таму, што большасць з тых месцаў працы, куды будуць вось такім чынам праз размеркаванне, асабіста праз гэтых мэтавікоў так званых, дзе колькасць гадоў адпрацоўкі 5+, гэта амаль што акадэмічнае рабства такое, і гэта патрэбна менавіта дзяржаве, каб затрымаць вялікі адток людзей, якія працуюць на нерэнтабельных прадпрыемствах, у такіх не вельмі прывабных месцаў для жыцця, я б так дыпламатычна сказаў, дзе няма жыцця культурнага, няма асяроддзя, няма росту, няма перспектыў для развіцця, дзе вельмі ўсё сумна, прабачце, і бесперспектыўна. Вось такая дэпрэсіўная абстаноўка амаль у кожным маленечкім горадзе ці вёсцы, дзе патрэбен тым не менш і урач, і настаўнік, і усе тыя, хто выконвае сацыяльныя функцыі, хто абслугоўвае грамадства. Гэта быў эксперт у навуцы, адукацыі і інавацыях Андрэй Лаўрухін. Болей пра тое, куды збіраюцца паступаць сёлета беларусы, можна прачытаць у вялікай публікацыі на нашым сайце свабода.орг. 28-31 траўня ў Варшаве праходзіць міжнародны кніжны кірмаш, на якім прадстаўлены беларускі стэнд. І там можна набыць беларускія кнігі і выданні, звязаныя з Беларусю. Свае новыя кнігі прадстаўляюць Александр Фядута, Наста Кудасава, Владзімир Арлов, Александр Лукашук, Владзімир Някляеў ды іншыя літаратары. Наведнікі таксама змогуць атрымаць аўтографы Алеся Беляцкага, сустрэцца з Віктарам Бабарыкам. А пра кнігу «Справа Віктара Бабарыкі. Хроніка палітычнага пераследу ў фактах і дакументах» я пагаварыла з яе аўтаркай, літаратаркай, журналісткай Сабінай Брыло. Давайте паслухаем. Па-першае, я адразу хацела падкрэсліць, што гэта кніга і мая праца нікім не была замоўлена, што гэта цалкам мая праца.
І я за яе ўзялася, таму што я вельмі паважаю і люблю Наталлю Мацкевіч, і я бачыла, як яна перажывае за тое, што адбываецца з Віктарам Бабарыка, яе падабаронным. Некалькі разоў яна мне казала, што Сабіна, давай садзіцца, ну, як бы рабіць, працаваць над гэтай кніжкай, напішам усё, як было на самой справе, таму што, ну, шмат людзі гавораць пра гэта, а ніхто нічога не ведае. Такі быў суд, і такі быў працэс, што ніхто нічога дакладна не ведае. Ну, прынамсі, грамадства вельмі мала ведае. Гэта не простая справа, гэта не проста палітычная справа, нават не такая, як была ў Ціханаўскага, которого пасадзілі за словы, можна сказаць, да? А ўсё ж такі Віктара Бабарыку пасадзілі за інкрымінуючы яму эканамічнае злачынства. І разабрацца ў гэтым было даволі, ну, непроста, так, каб усё гэта апісаць. У адвакатаў былі матэрыялы, которых як бы больш ні ў кого няма, хаця яны ім цяжка дастались, бо нельга было ім нават падчас суда, нельга было ні капіяваць, ні фатаграфаваць, можна было толькі там усе гэтыя, колькі там было, 122 тамы, здаецца, справы, я зараз ось не памятаю лічбу, ўсё ж гэта можна было толькі ад рукі перапісваць. Але яны вялікія малайцы, і матэрыялы ёсць. Ну і я вось усё гэта збірала. Каб паказаць справу ад пачатку да канца, спачатку я думала, што я проста дам кантэкст, а потым ужо пішу крымінальную справу. Але кніжка выйшла такая, што кантэкстам у нас бо кантэкст гэта і ёсць сутнасць крымінальнай справы Віктара Бабарыкі, як усе людзі, я думаю, разумеюць, што пасадзілі яго не за тое, што ён там нешта скраў, да, бо нікому нічога, ніхто не даказаў, што ён нешта скраў альбо браў нейкі хабар. Няма доказаў, да, у суда. Тэрмін прызначылі, але доказаў няма. І цяпер іх няма. А ўсе ведаюць, усе разумеюць, чаму яго пасадзілі, і таму першая частка кнігі, яна, ну вот, пра гэта, тое, што я думала даць кантэкстам, адбылося, што это вот першая частка кнігі пра ўсю гэту історыю 20-го года. І там, я думаю, што на 2/3, а можа 3/4, а можа і 4/5 кнігі гэта выказванні герояў. Героі ў нас не толькі Бабарыка, не толькі ягоныя адвакаты, гэта прадстаўнікі ўлады, гэта прадстаўнікі медыя, самыя розныя. Я сабрала ўсё такое найбольш яскравае і важнае, што гаварылася пра гэту справу, у сувязі з гэтай справай у медыях і па-за медыямі. Калі я яго пісала, мне было вельмі складана, але я сабе казала, што ты робіш гістарычны дакумент. І кнігу Сабіны Брыло «Справа Віктара Бабарыкі. Хроніка палітычнага пераследу ў фактах і дакументах» можна набыць на кніжным кірмашы ў Варшаве, дзе ёсць вялікі беларускі стэнд, дзе даступныя таксама іншыя беларускія кнігі і выданні. На гэтым я, Ганна Соўсь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.